Добрый вечер. У эфира областные новины. Про галоўныя падзеі сённяшняй пятницы вам расскажет редакция информации. Чарговое поведомление про заминирование объекта у Витебску. На гэты раз человек, які патэлефанаваў у милицию, поведомил про заминирование средней школы номер 2, что в областном центре. Паведамленне пра замінирование школы на пульт дзяжурнага ўправлення ўнутраных спраў поступило ў 8 гадзін 20 хвілін. Пазваніўшы паведаміў, што каля будынка сярэдняй школы номер 2 Витебска закладзена выбуховае прыстасаванне. У той же час на месца выехалі аператыўна-следчыя групы УС Витебскага аблвыканкама, чыгуначнага РАУ з горада, падраздзяленне Міністэрства надзвычайных сітуацый, хуткая дапамога, а таксама група размінирования мабільнай брыгады. Тэрмінова была зроблена эвакуацыя вучняў і педагогаў. Прыкладна 2 гадзіны вяліся работы па пошуку выбуховага прыстасавання, але так нічога знойдзена і не было. Па словах дзяжурнага ўправлення ўнутраных спраў, які прыняў паведамленне, тэлефанаваў малады чалавек. Таму можна меркаваць, што гэта чарговае свавольства школьніка, які пажадаў сарваць урок. До середины снежня плануецца правядзенне цеплатрасы ад Наваполацкай цеплаэлектрацэнтралі до 7, 8 і 9 мікрараёнаў горада. Увядзенне яе ў строй павінна вырашыць некаторыя праблемы жыхароў новых мікрараёнаў горада хімікаў, якія нярэдка скардзяцца на недастатковае ацяпленне і прахалоду вады з гарачага крана. Да таго ж цеплатраса дазволіць перавесці палову горада на закрыты водазабор. Пры гэтым вада, якая не так ужо і танна абыходзіцца ЦЭЦ, не пойдзе ў каналізацыю, а стане вяртацца на станцыю. Да таго ж гэта знізіць і затраты энергетыку. Зараз у рэспубліцы праводзіцца падпісная кампанія на перыядычнае выданні. Прадставіць сваю газету ці часопіс кожная рэдакцыя стараецца ў лепшым свеце. Ярка і арыгінальна сёння прайшоў дзень падпісчыка газеты «Витьбичи». Там пабывалі і нашы корэспандэнты. Я у Витьбичах читала, женихов будут давать. Вот так весело и неординарно с песнями, танцами, припевками проходил день подписчика газеты «Витьбичи». У помешканий с тяжкостью вмешались и все жадающие принять удел у незвычайной акции. Тут табе и викторины, тут и смашеный пирог, да и яшчэ выступление веселых частушечниц. Но як утрыматься, да и не кинуться у пляс разом с веселыми бабульками. Но для тех, кто подписался на газету, сегодня проводилась специальная лотерея. Разыгрывался около 70 призов. Жизнь наша несколько такая грустная, и улыбок на лицах нет. И мы очень радуемся, что сегодня люди улыбаются, что радуются. И в конце концов, конечно же, газета «Витьбичи» работает только для людей, для своих читателей. На газетным рынку «Витьбичи» працуюць без малога 13 год. Увесь гэты час тыраж газеты застаецца самым высоким. Напэўна таму, што рэдакцыя «Витьбичаў» пастаянна працуе з людзьмі, а свае рубрыкі і артыкулы рэдактары грунтуюць на праблемах вострых і актуальных для чытачоў. Нагадаем, подпісацца на газету «Витьбичи» можна до 25 снежня ва ўсіх паштовых аддзяленнях Витебска. Працягваем наш выпуск. С кожным годом абвастраецца праблема капітальнага рамонту жылога фонду. У вобласці ёсць спецыяльная праграма, якая прадугледжвае рэканструкцыю старога жылля. Аднак аб'ёмы работ такія вялікія, што справіцца з імі за год-два немагчыма. Усе прэтэнзіі абураныя жыхары старых дамоў прад'яўляюць жыллёва-камунальнай гаспадарцы. У любым горадзе гэта самая патрэбная служба і ў той жа час самая праблемная. Напэўна, толькі таму, што ў вызначаны тэрмін дзяржаўнае жыллё не рамантуецца. Жыхарам 4-го дома на вуліцы Чапаева у Витебску даводзіцца літаральна выбіваць у дома кіраўніцтва то новую страху, то новыя вокны. Зараз яны спрабуюць выбіць нармальны напор вады з кранаў. Штодзень Галина Андреевна Дроздова праводзіць каля крана шмат часу. Каб набраць літр вады, трэба аддаць мінуту, а то і 2. Такі слабы напор. Калі ж набірае вялікую ёмістасць, тут уже стаять няма сілаў, старасць. Слесари приходят чуть не каждую неделю. На чердак залезет и слезет, и говорит, ничего не могут сделать. Ну и все, и так и на той неделе придем, и так вот ходит к нам уже, как отопление включили, так и ходит. Струмень воды, які неахвотна цячэ з крана, псуе людям нервовую систему. А яшчэ яны баяцца, што калі не заўтра, дык паслязаўтра вады зусім не стане. Трымаюць некалькі літраў пра запас на ўсялякі выпадак. У меня мать 97 лет. Ее надо помыть. На нее надо постирать каждый день, да не один раз. А колонка не загорается, воды нет. Я стою, полощу это белье по 3 часа. И все время у нас вода стоит в ведре, в бутылках. Не дай бог, совсем воды не будет.
Люди выказывают здагадку, что трубы старые и каб не лопнули, сантехники не дают воде великого напору. Але от гэтага не лягчэй. Веру страцілі, але пачуцця гумару не. Усе праблемы ад таго, кажуць людзі, што дом стаіць на перакрыжаванні Люднікава і Фрунзе, а яго афіцыйны адрас вуліца Чапаева, 4. Сёння надвор'е преподнесла сюрприз жыхарам Віцебска. Раніцай у абласным цэнтры выпаў снег, а дарогі пакрыліся ледзяной коркай. І гэта стварыла нямала праблем на дарогах. Хотя напярэдадні синоптики прогнозовали снег, ён усё роўна умудрыўся стаць для жыхароў Віцебска нечаканасцю. Раніцай, калі большасць гаражан ехалі на работу, а школьнікі ішлі ў школу, нічога не прадракала перамены надвор'я. І толькі каля паловы 10-го вялікімі камякамі пасыпаў снег. Это классно, я думаю. Весело, когда снег. Можно много чего сделать. На горке покататься. Можно слепить снежную бабу. В снежки поиграть. Калі дзяд весь снег прынёс радасць, то дарожнікам, супрацоўнікам дзяржаўтаінспекцыі і, зразумела, вадзіцелям рэзкая перамена надвор'я прынесла нямала клопатаў. Если бы коммунальщики наши проснулись чуть-чуть раньше, а то стояли 2 часа на этом самом, возле Синего дома, автобусы проехать не могли. Наверное, не ожидали, что нам вообще придет эта зима. В районе ГАИ не могли под гору подняться машины. И тяжело было на Молодежной, на Чкалова. Тоже не посыпали улицы. А так, в принципе, пробки были на перекрестках. Перабоі працы грамадскага транспорту і дарожна-транспартныя здарэнні, на шчасце, падобныя непрыемнасці завяршыліся ўжо да абеда. На ўсіх дарогах Віцебска рух быў узноўлены. А зараз на іншыя тэмы. Чым займаецца стары Хатабыч? Прыкладна так можна вызначыць тэму дзіцячага конкурсу малюнкаў і сачыненняў, які завяршыўся ў Віцебску і быў прысвечаны стагоддзю са дня нараджэння аўтара адной з любімых кніг дзятвы Лазара Лагіна, дарэчы, карэннага віцяблянина. Стары Хатабыч жыў, жыве і будзе жыць. Можа быць, Гарры Поттер і пацясніў яго на чароўным Алімпе, аднак любіць дзятва старога і дзіўнага джына ніколькі не менш, чым у былыя часы. Хаця зараз Гасан Абдурахман ужо далёка не той, што быў раней, толькі звычкі хадзіць у чалме і маляўнічым халаце практычна не мяняе. І ўсё ж лётае над палямі і лясамі яго дыван-самалёт. Сучасны Хатабыч прымае ўсе новаўвядзенні, з задавальненнем слухае папсу на CD-плееры і можа па некалькі гадзін запар гутарыць па мабільным тэлефоне. Акрамя таго, ён літаральна моліцца на камп'ютары, з'яўляецца частым госцем у Віцебску на славянскім базары. Прыкладна такія высновы можна зрабіць, калі пазнаёміцца з творчымі работамі дзяцей. Бэджык сябра старога Хатабыча ў гэтыя дні носіць дзесяткі маленькіх віцяблян, удзельнікаў конкурсу. На прызы гарадскога літаратурнага музея адзначыць дзень нараджэння джына і чалавека, які прыдумаў яго, Лазара Лагіна, адказалі некалькі соцень чалавек. Невялікая зала музея з цяжкасцю размясціла ўсіх жадаючых павіншаваць. А вось святочнага торта, які спецыяльна быў спечаны з гэтай нагоды ў выглядзе кнігі, хапіла ўсім. Я такі, як і ўсе, мэта рэспубліканскіх спаборніцтваў для дзяцей-інвалідаў з цяжкім парушэннем апорна-рухальнага апарату. Яны праходзяць у абласным цэнтры. У Віцебск прыехалі 120 юных спартсменаў з усіх абласцей краіны. Свае дасягненні удзельнікі дэманстравалі ў зале факультэта фізкультуры і спорту Дзяржаўнага універсітэта імя Пятра Мироновича Машэрава. Віцебск стаў ужо традыцыйным месцам правядзення падобных спаборніцтваў. Супрацоўнікі Дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава распрацавалі не адну праграму гарманічнага развіцця дзяцей з псіхафізічнымі парушэннямі. Усе разам чарговая праграма і дэвіз гэтай сустрэчы. Разам з дзецьмі бацькі, выхавацелі, валанцёры, арганізатары, тыя, у каго добрае сэрца і вялікае жаданне дапамагчы. Кожная добрая справа мае і Божае бласлаўленне. Дай мне перамагчы, а калі я не змагу, няхай буду смелым у гэтай спробе, далі клятву удзельнікі спаборніцтваў. Спецыяльны алімпійскі рух, які ўзначаліла Юніс Шрайвер Кеннеді, пачынаўся 35 год таму. Беларускаму руху 10 год. Ля яго вытокаў стаяў і працягвае гэтую гуманную справу Валентин Андреевич Шух, педагог-дэфектолог. За гэты час беларускія спартсмены неаднойчы станавіліся пераможцамі паралімпійскіх гульняў, еўрапейскіх чэмпіянатаў. Ребята, которые рядом со мной стоят, это наши олимпийские чемпионы Витебска, это наша гордость. Они победили в Нью-Хейвене на Олимпийских играх в Америке. И хочу сказать, что они видели, они пожимали руку Шварценеггеру, они видели Майкла Джексона, они видели Мадонну, Марадонну, Пеле, всех. Они могли увидеть и ощутить ту атмосферу, которая царила. Галоўнай задачай арганізатараў спаборніцтваў з малых гадоў даць інваліду магчымасць адчуць веру ў сябе. Все это приносит детям радость, ощутить значимость,
что он такой, как все, что он старается, он хочет быть похожим. И вот эти улыбки на лицах ребят, они говорят сами за себя. Арганізатары спаборніцтваў змаглі стварыць цёплую сяброўскую атмасферу. Пераможцамі прызнаны ўсе спартсмены. Кожнаму уручылі дыплом, медаль і падарунак. Галоўнае, усе дзеці атрымалі яшчэ адну перамогу над сабой, адчулі сябе роўнымі сярод іншых. А зараз спартыўныя навіны. У самым хуткім часе спартыўную грамадскасць абласнога цэнтра чакаюць дзве адметныя падзеі. Упершыню ў гісторыі беларускага баскетболу ў новай зале цэнтральнага спартыўнага комплексу пройдзе матч зорак усход-захад, а да гэтага будуць ушаноўваць уладальнікаў малых залатых медалёў чэмпіянату краіны па футболе ў першай лізе віцебскі лакаматыў. Падрабязней пра гэта ў відэасюжэце Сергея Мисурагіна. 9 снежня у 16 гадзін ігракі віцебскага футбольнага клуба «Лакаматыў» будуць прымаць заслужаныя віншаванні. У сёлетнім розыгрышы чыгуначнікі як мінімум двойчы даказвалі балельшчыкам права знаходзіцца на вяршыні п'едэстала. У залатым матчы супраць сталічнага МТЗ, які па волі лёсу трэніруе віцеблянін Вячеслав Акшаеў, нашы землякі згулялі праз «не магу» і ўзялі верх з лікам 2-1. Па пытаннях трэнеру і спецыялістаў самым карысным іграком па выніках сезона прызнаны Михаил Пацко. Лепшым бомбардзірам клуба стаў Дмітрий Колодин. Настаўнік каманды Георгій Кондратьеў выканаў пастаўленую мэту, вывеў «Лакаматыў» у вышэйшую лігу нацыянальнага першынства. Задачы на наступны сезон стануць вядомыя падчас узнагароджання трэнераў і ігракоў. Безумоўна, на рашэнне правесці баскетбольны матч айчынных зорак захад-усход паўплывала адкрыццё ў Віцебску новай залы ў цэнтральным спартыўным комплексе. Яе папярэдняя апрабацыя пройдзе 12 снежня. Віцебскі «Лакаматыў Кіс» будзе прымаць Гродна 93. Што да цэнтральнай сустрэчы адыходзячага года, то прынцып фарміравання каманд будзе перагледжаны. Па папярэдніх дадзеных матч адбудзецца 10 студзеня. І ў працяг тэмы 6 валейбольных зборных з усіх абласцей краіны вядуць барацьбу ў Віцебску за званне пераможцы спартакіяды Рэспублікі Беларусь па валейболе сярод дзявочых каманд. Энергетыку спаборніцтву нельга апісаць словамі. Гэта трэба бачыць. Менавіта так сцвярджае наш карэспандэнт Сергей Мисурагін. На гэты раз, што здараецца даволі рэдка, для правядзення турніру створаны ідэальныя умовы. 5 дзён спаборніцтваў. Для прызёраў і пераможцаў падрыхтаваны кубкі, медалі, дыпломы і прызы. Каляндар гульняў састаўлены такім чынам, што пасля 2 паражэнняў любая з каманд не губляе шансаў на поспех. Тым больш адразу 4 сапернікі роўныя па сілах і прэтэндуюць на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару. Зараз ідзе барацьба ў падгрупах, прычым у кожнай сустрэчы за некалькі хвілін сітуацыя можа змяніцца карэнным чынам. У матчы паміж Брэстам і Гродна шумавы эфект быў такі, што нельга было пачуць свайго голасу. Сімпатыі балельшчыкаў падзяліліся на 2 супрацьлеглыя лагеры. Чвэрцьфіналы плануецца правесці ў суботу, а цэнтральны паядынак, дзе стане вядома пераможца, адбудзецца ў нядзелю. Жаночы валейбол, а ў нашым выпадку дзявочы, нельга пераблытаць ні з якім відам спорта. Як балеюць тут, не балеюць больш нідзе. Што ж тычыцца выступлення каманды Віцебскай вобласці, то нашы землячкі паказваюць 50% вынік. Яны перамаглі каманду Мінскай вобласці з лікам 3-1 і уступілі сталічным валейбалісткам 3-0. На гэтым наш выпуск завершаны. Для вас працавала рэдакцыя інфармацыі. Нагадваю нумары тэлефону нашай рэдакцыі 36 60 78 36 63 41. Па іх вы заўсёды можете прапанаваць нам цікавую тэму для сюжэтаў. Я з вами развітваюся, жадаю удалых выхадных, а зараз вы зможаце ўбачыць прагноз синоптикаў на ближайшие сутки. Видбичи. Оперативная информация о событиях в городе, республике и мире. Твой регион, твоя газета. Спорт, погода, программа на самое большое количество телеканалов. Подпишись и будь в курсе. Видбичи. Завтра па вобласці воблачнае надвор'е. Ноччу на большай частцы працяглы снег. Месцамі моцны снег. На працягу сутак мяцеліца, на дарогах галалёдзіца. Вецер 7-12 метраў в секунду. Парывы до 25. Днём і ноччу -1, -6 у Віцебску на працягу сутак